Я могу сказать то, что мне было цяжэй за все за гэты час, гэта, конечно, вось гэтыя ж доўгія бясконцыя адзіночкі, якія калі ты знаходзішся ў ШЗа, это адзіночкі і катавання холадам, таму што бывалі выпадкі, калі там тэмпература была не больш там 5-7 градусаў, а ты у такой шкляной вопраткі, як яна называецца, якая ўвогуле не трымае ніякага цепла, ты не можешь и от холода ты просто, ну реально у тебя просто болит все, и ты не можешь ни заснуть, ни уначы. Ты, ну и фактычна там один, и ты и вось гэтыя пастаянныя адзіночкі, калі ты зусім адзін, и это может тягнуцца 10, 20, 30, 40 суток. И гэта, конечно, самае цяжкае, што давалася мне, і псіхалагічна, і фізічна.